Зараз паглядзім. Распаўсюджвай стрым, таму што абуліць. Ну, павінна быць трансляцыя. Напішыце, калі ласка, ці ёсць трансляцыя, таму што прыйшлі нейкія скаргі мне на папярэднюю трансляцыю. Уже камусьці не падабаецца, што я тут у эфір выйшла. Мне гэта асабіста імпануе, таму што, значыцца, я незручная для рэжыму, яны мяне баяцца, таму што мяне круціць пастаянна па БТ. Уже 4 перадачы выйшла, калі я фігуравала ў нейкіх расследаваннях БТ. Вось, адзін з 10-10. Дзякуй, шчыра, Ірына, дзякуй. У папярэднім распавядала, што сёння затрыманы Анатоль Лебедзька, ёсць стрым, мне паказваюць. Окей, цудоўна. Анатоль Лебедзька атрымаў 30 сотняў арышту і, ну, па маіх меркаваннях, мабыць, гэта не астатні тэрмін, якой ён адсядзіць, таму што адзінае, што, мабыць, ён не адсядзіць поўны тэрмін, таму што мы тут працуем з палітвязнямі і зараз гатуюцца вельмі моцныя такія дакументы наконт таго, што адбываецца ў Беларусі. Сёння я буду, вядома, распавядаць пра тое, што там адбываецца. Сёння мы распачнем новы цыкл палітвязняў. Мы будзем распавядаць пра тых людзей сёння прыватна, якія знаходзяцца ў небяспецы, таму што яны нездаровыя і медычная дапамога ім там на тым баку не надаецца. І літаральна сёння я буду распавядаць пра тых людзей, якія знаходзяцца, ну, на наш погляд у максімальнай небяспецы роўна з-за таго, што ім не надаецца своечасовая медычная дапамога. Гэта нам баліць, і я папрасіла бы ўсіх, хто мае інфармацыйныя рэсурсы. Па-першае, неабходна будзе падпісацца. Альча, давай здымі адно вуха, прабачце, калі ласка. Па-першае, здымі адно вуха, таму што я з табой размаўляю. Па-другое, мы зараз разгартаемся, ідзем у іншы бок, таму што там далі дарога, і у мяне будуць лішнія шумы. Асцярожна, да, пераходзіш. Давай, я вяду камеру за табой. Вось, то бок, мы сёння будзем распавядаць пра людзей, якім тэрмінова неабходна надаць дапамогу, а тэрмінова гэта азначае, што мы павінны араць пра гэта. Я вітаю ўсіх тых, хто займаецца фігнёй і распавядае мне прыватна, што палітвязні гэта не самая галоўная тэма ў Беларусі зараз. Я лічу, што наадварот, што вось тая апазіцыя сапраўдная, якая магла б узначаліць гэты пратэст, яна за кратамі, а рэшта чамусьці лічыцца неабходным замаўчаць гэты факт. Ну, ладно, мы нагадаем, што Мікола Статкевіч, Павел Свярынец, Сергей Спарыш, Андрусь Войніч, Яўген Афнагель і велічэзная колькасць патрыётаў зараз знаходзяцца за кратамі. Часціна іх ужо атрымала велічэзныя тэрміны. Напрыклад, Сергей Спарыш, Алексей Власов, вітаю. Сергей Спарыш быў асуджаны на 6 год узмоцненага рэжыму. Ён будзе знаходзіцца ў калоніі, ну, мяркуюць, што 6 год. Канешне, мы будзем рабіць яшчэ больш усяго магчымага для таго, каб нашы хлопцы нарэшце апыніліся на волі. І не толькі хлопцы. Вы ведаеце, што 12 траўня праходзіла судовая справа, дзе таксама была красуня Ірына. Зараз ідуць суды па еўрапейскай Беларусі, Паўлу Севярынцу і Іры Шчаснай. Зачыненыя судовыя паседжанні, таму што ну, я сумняваюся, што там мужыкі ў сукенях сядзяць, але тым не менш нейкія мразоты ў сукенях лічаць, што ўсё роўна такім чынам, схаваўшы свае твары, яны вынесуць прысуды і застануцца без пакарання за тое, што яны робяць падчас, пакуль у Беларусі манечэла запраўляе. Вось, нічога, мы ўсіх вылечым. Хто не ведае, была цудоўная гісторыя. Не так даўно пайшоў нібыта вось гэты вырадак, якой носіць сукеню ў судзе, у, здаецца, залю спартыўную, і яму ў партфель падклалі экскрэменты. Вось, так што зараз там следчы камітэт займаецца тым, што шукае таго, хто падклаў суддзе гаўно ў партфель. Гэта цудоўна, яно вельмі нас рассмешыла, то бок партызаны нават такім чынам кідаюць намёкі на тое, што ўяўляюць з сябе сённяшнія суддзі ў судах Беларусі. Я шчыра дзякую таму, хто гэта зрабіў. Гэта з вашага боку было вельмі так моцна, рэзанансна, увесь свет даведаўся аб гэтым, таму вось, ну,
Нейкія, бачыце, гадасці ўсё роўна робяцца. Вось таму тым, хто мяркуе, што пратэст здуўся, або пратэст заглох, або партызаны нічога не робяць, я вам шчыра кажу, беларусы, неправда гэта ўсё. Вітаю вас, Ольга Сакач. Неправда гэта ўсё. Мы працуем, проста працуем, хто задзейнічан па праектах палітычных зняволеных, дапамагаюць сем'ям, дапамагаюць сваякам, тым, хто знаходзіцца за кратамі. Насамрэч, працы вельмі шмат, і альча, мы ідзем, да. Ну, гуляем пакуль тут, я не хацела бы там далей, калі пойдзем, там людзей шмат і ўжо шумна будзе. Вось, так што ніхто нічога не забыў, ніхто не забыты, ніхто не забыта, таму працуем у гэтым пытанні і далей. Што з астатніх навін? Цэлую, таксама цёмкі-бомкі. Пафарбую сёння галаву, таму што ўжо трошкі зарасла, няма часу займацца гэтым пытаннем. Толькі павярнулася з Кіева, размаўлялі з Славай Сікорай. Роўна з-за гэтага, да чаго я веду. Сябры, калі у вас ёсць рэсурсы інфармацыйныя, сябры журналісты, сябры блогеры, сябры проста, якія любяць тыкаць пальцамі ў Тэлеграм, у Фейсбук, у Інстаграм. Калі ласка, на маім тэлеграм-канале зараз будзе размяшчацца інфармацыя па палітвязням. Мы вельмі плотна зараз супрацоўнічаем з рэсурсам Dissident Buy. Таксама мы працуем з фондам «Краіна для жыцця». Да, мы займаемся вось гэтымі пытаннямі доўгі час. Яны ўжо сабралі інфармацыю па людзях, якія знаходзяцца за кратамі. І што вельмі для нас важліва, і мы гэта падкрэсліваем, у спісе дысідэнта, у адрозненні ад спісаў вясны, я вельмі паважаю вясну, у вясны ў спісах фігуруюць людзі ўжо вызнаныя палітычнымі вязнямі. У спісе дысідэнта не толькі тыя, хто вызнаныя, але і тыя, хто па палітычных артыкулах зараз знаходзяцца за кратамі. Або яны знаходзяцца на волі, але ім неабходна падтрымка, таму што яны знаходзяцца пад пераследам. Таму карыстаемся такімі рэсурсамі, як вясна, Dissident Buy і на маім тэлеграм-канале, і хутчэй за ўсё на Фейсбук. Я зараз буду размяшчаць інфармацыю, якую мы паспелі сабраць, і будзем надаваць прыватныя гісторыі кожнага. Зараз у нас вельмі балючая тэма, гэта тыя вязні, якія знаходзяцца ў небяспецы, яны захварэлі, яны хварэюць, і ім не надаецца медычная дапамога. Таму вось зараз акцэнт робім на іх, але рэшта мы будзем займацца роўна пытаннямі палітычных вязняў. Учора мне стала вядома, Слава там трошки падшуршаў на сваіх махінацыях з барадой, ён трохі зарабіў грошаў. Ну, махінацыі я, вядома, у коскі бяру. Яны зрабілі пакунак у 60 кілаграм ежы. Яна будзе накіравана вязням. Вядома, што мы робім гэта ўсё не праз сябе, а праз людзей, якія нам дапамагаюць, хто ў Беларусі, хто за мяжой. Таму я спадзяюся, што гэта ўсё знойдзе. Але ж они стихло. Молодцы, что не сдаетесь, ощущение, что все затихло, и окей, что вы тему тянете. Не стихло, вы что? Просто разумеете, мы, тых, хто за мяжой, я тут пагаджаюся з Алесем Круткіним, моим сябрам, який зараз знаходиться у Літве. Па-першае, тых, хто дыскрэдытуе беларускі пратэст за мяжой, гэта адразу можна ў пазіцыю здраднік заносіць, таму што пратэсты, яны, мабуць, візуальна трошки заглохлі, тому што, зразумееце, выводзіць людзей з-за мяжы, да, там заклікаць выйсці на нейкія акцыі пратэсту, гэта небяспечна. Мы не можам, ну, прыватна я не магу гэтага рабіць, таму што я не буду побач з людзьмі стаяць. Вось крыкнуць, што вы ходзьце, вы там такія моцныя, вы змагары, вы павінны. Не. Таму што я не магу стаяць у галаве калоны, я не магу весці за сабой калону, і заклікаць кагосьці зрабіць гэта за мяне, ну гэта бязглузда. Таму мы робім усё магчымае з-за мяжы, санкцыі, заклікаем каманды працаваць з спісамі тых кампаній, якія ўсё яшчэ супрацоўнічаюць з беларускімі кампаніямі, гэта здрада здрадная, і я зараз трошки намікну, і тут мы не спім, таксама працуем у гэтых кампаній украінскіх, якія ўсё яшчэ супрацоўнічаюць з кампаніямі беларускімі, што... Ну, разгортаемся, да, давай. Разгортайся. Давай пропустим. Вось, і гэты спіс будзе, прабачце, я тут просто сейчас каардыную працу майго аператора.
І ми будемо працювати з гэтымі кампаніямі в Україні, приватна я і просто сябры. Я зараз українською скажу, щоб було зрозуміло кожному. Мої поважні компанії, які працюють в Україні з білоруськими компаніями. Кожна гривна, яку ви зараз накеровуєте в Білорусь, навіть коли вона конвертується в валюту і поступає в білоруську казну, казна Білорусі – це кишеня Лукашенки і Хуйла, знайте, що коли білоруські сили опозиції візьмуть владу в свої руки, кожен з вас буде нам відомий. Я не кажу, що з нашого боку будуть надані санкції будь-які. Ні, їх не буде. Ми просто нахер розриваємо з вами любі стосунки. Я ніколи не буду вітати компанію, яка фінансувала катування моїх друзів на території своєї держави. Білорусь – це моя країна. Якщо ви співпрацюєте з режимом Лукашенки, і ми про це знаємо, знайте, що найближчим часом таке джерело фінансове, як білоруські компанії, які можуть надавати будь-які товари в Україну, для вас будуть зачинено. Ринок в Україні великий, і ми знайдемо компанії нормальні, адекватні, які не фінансували кровавими своїми грошима білоруський режим. Тому хотілося б догрукатися до кожного українського директора, який лічить, що він утихую працює з білоруським режимом. Україна – це не Білорусь, і тут люди вольні, і вони вельми щиро розповідають історії, які вони бачать. А ми, відповідно, бачимо вас. Тому я, звісно, не пужаю, не кажу, що «Ой, ми за вас візьмемося», ми за вас візьмемося. Ми культурно накеруємо вам листи, попередимо про те, що ми ведаємо, що ви співпрацюєте з злочинним режимом Лукашенка, а далі вже, звісно, за вами рішення, чи готові ви у ближайшій будущині залишитися без можливості, мабуть, гандлювати білоруськими товарами. Тому я би хотіла ось тут трошки намікнути на те, що ніхто не сховався, ми про всіх відаємо, і я щиро кажу, я вельми обурена. Я зараз, мабуть, трошки намікну, у городі Ірпень знаходиться компанія, яка працює з білоруським режимом. Це ось одна з тих мені відомих історій. Так що, сябри, робимо виніки і не з'являємося почварами, які дають можливість ось гэты день X, як ми вчора з Славою казали, притягувати для нас як можна дольше, тому що, я ще раз скажу, у нас на кону, у адрозненні від ваших білоруських рубліків, життя людей. Яно для нас має велику коштовність, і ми будемо робити все можливе, щоб білоруси, які зараз у вельми небезпечних ситуаціях, нарешті отримали допомогу, яка їм необхідна, і ми не втрачали білоруський генофонд. Я ще раз скажу, ті почвари, які співпрацюють з білоруським режимом, я вам бажаю успіху у будучині. Так, сьогодні Богдан Чорний, вітаю. Олекса Андрій Біченко, вітаю. Собі задавайте питання. З задовольненням откажу. Йоночка, Сонька моя, вітанечка. Юра з України, вітаю. Дякую за підтримку і участь. Живі Білорусь, слава Україні, живі вічно. І героям нашим слава. І ще ми кажемо Алга Казахстан і Путін хуйло. А мамулю вітають, вітаю. Сергій Єловенко, вітаю. Сябра, мой братка. До речі, да, братка, я би хотіла тебе попросити, Вова, коли ти дозволиш, я б хотіла озвучити твою історію, тому що вона непосередньо зв'язана з тим, що відбувається у Білорусі, і, звісно, я би хотіла ось цей абсурд, про який ти мені писав, озвучити, тому що тільки від нас залежить, ці доведуться люди про те, що відбувається у різних приватних сім'ях, тому що у моїй сім'ї так само притягуються репресії, як ви розуміли, а моя сім'я так само трапила під цей каток. Єдине, що поки не озвучую, тому що там, як кажуть, все неоднозначно.
мне прыходзяць пагрозы прыватнага характару. Я бы хацела гэтым упоратым сказаць, што паслухайце, вы не напужалі мяне ў Беларусі, вы не напужаеце мяне тым больш за мяжой. Я як працавала, дык далей буду працаваць. І ведаеце, вот тое, што вам гаўно ў партфель падклалі, гэта мізер з таго, што мы можам зрабіць. Таму не, мы не будзем далей у сартах разбірацца, мы проста і далей працуем па санкцыях. Гэта галоўная наша тэма. МАЗ, як вы кажаце, там іншы Гродна Азот. Трэба разумець, што я не адна. Нас тысячы і тысячы беларусаў, якія гатовыя бароцца далей. І прыпыніць нас ужо немагчыма. І я так разумею, можаш гэта зрабіць. Дзякуй, Вова. Давайте на наступны стрым. Хелен, кілаграм прыбавіў, волнуюсь, как твоя мама. Зараз, я, каб не саскочваць, сябры, у мяне учора было вельмі балючае паведамленне, яно маральна мяне так вельмі прыбіла. Я не ведала, што мне адказаць, таму што я вельмі хацела абняць гэтага чалавека, шчыра кажу, проста абняць і сказаць, што мы побач, і мы робім усё для таго, каб гэта нарэшце прыпыніць. Таму, Вова, дзякуй шчыра за тое, што дазволіў. Заўтра або паслязаўтра, там наступны стрым, калі будзе, я абавязкова распавяду гэтую гісторыю. І я вас прашу, у каго ёсць знаёмыя журналісты, зараз у маім тэлеграм-канале будуць з'яўляцца караценечкія ролікі пра людзей, пра якіх я зараз буду вам распавядаць. Калі ласка. Рускамоўная версія на канале Вячеслава Сікоры. Я учора дадавала яго канал у апісанні. Таксама TikTok. Падпішыцеся на рэсурсы і дапамагайце распаўсюджваць, таму што шмат хто не ведае, што адбываецца ў Беларусі, лічыць, што беларускія пратэсты заглохлі. Не, проста шмат розных рэчаў, якія мы задзейнічаныя ў розных праектах. І просто на відэа зараз няма часу. Я разумею, што усялякія здраднікі з'яўляюцца час ад часу ў інфапростары, але я лічу, што мая аўдыторыя вельмі разумная. Заодно падмалюем тут сабе вочка трошкі размазалася, тому што я ішла і плакала па дарозе. Вось, я лічу, што мая аўдыторыя вельмі разумная, і яны ўмеюць аналізаваць і бачыць інфармацыю дакладную, якая ёсць. Так, я зараз буду прасіць майго аператара наконт вагі сваёй. Да, сябры, астатні раз я вагу мерала ў лютым месяцы, я важыла 37 кілаграм, плюс-мінус, там, вопратка, ўсё рэшта. Я зважылася на тым тыдні, я важыла 45 кілаграм. Так што на пытанне, ці набрала, я трошкі вагу набрала. Плюс 7 кілаграм. Там, 45 гэта вопраткі, але, 44,5 ўжо важу, і дынаміка ў мяне пазітыўная. Я пайшла на лета набіраць, як заўсёды, вагу, таму ўсё добра. Вітанечка, Оксаначка, вітаю. Василько вітаецца. Мамуля моя, буські, тьмуські, вельмі сумую за табой. Да, вось, сябры, хацела бы трошкі, мабыць, зараз я буду распавядаць вам пра людзей. Трошкі адступлюся, моя прыватная сям'я. Раней, гэта жарты, вядома, але мы так з мамай смяяліся, што калі мы з дзецьмі едзем дадому, яна там вельмі радуецца, нібыта, што нарэшце яе ўнукі пакінулі. Вядома, жарты, дзеці выносілі яе заўсёды мозгі. Мае дзеці яшчэ такія для бабулі, ведаеце, галоўныя такія дзеці ў жыцці, і яны пастаянна яе раскручвалі на нейкія смаколікі. На розныя, так, 37 кілаграм у лютым месяцы я важыла, тому што гісторыя з бежанцамі яна мяне моцна, так скажем, падкасіла. Гэта нервы, гэта слёзы. Я потым пазней трошкі распавяду тыя 9 месяцаў працы, што мы перажылі з Олексай, яны былі цяжкімі вельмі. Зараз трошкі лягчэй, таму што няма ўжо такой колькасці людзей, і адпаведна няма ў такой колькасці тых страшных гісторый, якія былі. Я і зараз, так, паміж намі распавяду, я і зараз чамусьці ўначы, калі сплю, прахажу з людзьмі акрэсціна, катаванні, і вось гэтая гісторыя з кашмарамі, яна не прайшла, але я спадзяюся, што ў хуткім часе, калі нервная сістэма ўжо больш-менш адпачне, гэта ўсё прыпыніцца. Вось, так, моя мама, што я казала, мы зараз з матуляй маёй размаўляем, і
Усё ацэньваецца ў параўнанні. Вядома, мы смяяліся, што мы нарэшце там уехалі, мама нарэшце там, як яна кажа, свае парадныя трусіля апранаю. Вось, жартаў было шмат, але мы год з ёй амаль не бачыліся. Яна мяне назірае выключна з тэлефона або там з манітора свайго кампутара. Вядома, што мы размаўляем паміж сабой. Але вось той момант, што ты не можаш абняць чалавека, якога ты вельмі моцна любіш, вось, да. І ў такой сітуацыі апыніліся тысячы і тысячы беларусаў. Разумееце, калі ты не можаш крануцца любімага валосся, абняць любімую матулю, там пажартаваць з людзьмі, якія вельмі блізкія для цябе. Мне пашанцавала ў тым плане, што я пераехала з дому ў дом, і тут усе для мяне роднае, вядома, Україна, це моя родина, це мій дім, тут мої друзі, тут мої свояки. Тобто, ну, я в державі моєї. А люди, які сюди виїжджали, яны былі ў горшым стане. У них не було таких близьких людей. І ось тут так. Вельмі каштуеш і шануеш той час, калі ты праводзіў побач з сваімі блізкімі, і іх вельмі не хапае. Трошки намікаю, мама моя зараз, напэўна, расплачецца. Зараз я нават спецыяльна для яе разгарну камеру. Товарищ аператор плетецца. Чакаю, калі возьме камеру. Сегодня пошли прогуляться трошки у парк, потому что давно тут не были, и ну, я полічила необходимо привезти детей, каб яны трошки подышали свежим поветром. Я вельмі люблю гэтае месца. Так что да, сябры мае, вось так, команды працуюць. Яшчэ раз скажу, ніхто не здаўся, команды працуюць. Лідары пратэсту, умоўна кажучы, ну, хто такія лідары пратэсту? Слухайце, зараз кожны беларус гэта лідар пратэсту. Мне сёння ў прыват прилетела, што я павінна быць на нейкай сходке з нейкім лідарам пратэсту. Я не буду агучваць, хто гэта пісаў, я не буду агучваць сам тэкст, але я хацела бы сваё меркаванне на лідараў пратэсту. Паслухайце, лідары пратэсту, яны зараз усе зачыненыя там. Калі вы хацеце нажыва пабачыць лідара пратэста, халера, далучайцеся да праектаў, звязаных з палітвязнямі, рабіце ўсё магчымае, каб іх хутчэй вызвалілі адтуль, крычыце ў кожнай суполкі, крычыце на кожным куточку, звяртайцеся з лістамі да прадстаўнікоў сваіх краін. Тое, што мы робім, халера, ну, заклікаем пастаянна ўводзіць санкцыі. Альчо, што ты хочаш? Прасціся па мосце хочаш? Ну, пойдзем туды, ў той бок. Вось, таму неяк так. Так, зараз я, напэўна, папрашу свайго таварыша аператара, каб ён узяў камеру. Тамара Філатова, ўсё будзе окей. Ну, зноўку кажу, там усе на пазітыве. Калі маме сказала, што я атрымліваю пагрозы, яна сказала: Соніка, папі валер'янкі, супакойся, таму што ўсё будзе Беларусь. Гэта моя мама. Я яе абожнюю. Мама, я не п'ю валер'янку, шчыра кажу, ты ведаеш, як я стаўлюся да ўсялякіх там рэчаў, якія трошки з галавой робіць не тое, што патрэбна. Не нравишься женщине, она тебе не очень нравится, не фонтан. Ласа не зразумела трошки, ну ладно, вы там паміж сабой нешта размаўляеце. Товарищ оператор, товарищ, возьмите, коли ласка, телефон. Зараз, хвилиночку, я отдам детенку телефон, потому что, сябры, я составила списы. Списы будут зараз закинуты на мой телеграм-канал. У описании до відео будут все ресурсы, на яких вы можете меня знайти. Я вас вельми прошу, коли ласка, дапамагайце распаўсюджваць інфармацыю. Гэта вельми важліва. Распаўсюд інфармацыі залежыць роўна ад нас, таму любыя ресурсы я заклікаю маіх сяброў блогераў, у якіх ёсць магчымасць, калі ласка, вы ведаеце, што я не страйкую тых, хто бярэ відэа з майго каналу, размазала ўсё сабе, халера, блин, ну ладно. Калі ласка, берыце матэрыял, распаўсюджвайце на сваіх ресурсах, на ресурсах сваіх сяброў. Я прашу маіх сяброў блогераў, калі ласка, вось гэтыя кароткія ролікі, якія кранаюцца нашых палітвязняў, у знак солідарнасці, закидвайце на свае ресурсы. Таксама я прашу маіх сяброў журналістаў, калі ласка, да, я буду вас спаміць, не абражайцеся на міле, але зараз вельмі патрэбна ваша падтрымка, таму што
Но одна справа, калі не пускаюць людям і каталікам, і праваславным, не пускаюць бацюшак, нікога, ну, увогуле людзі не сустракаюцца з прадстаўнікамі царквы, каталіцкай царквы, то бок я не вельмі разбіраюсь у гэтых штуках, шчыра кажу, я пакінула гэта на тых, хто даверы тычыцца больш-менш нармальна. Я па-за гэтай гісторыі, вось яны займаюцца пытаннямі, людзі, якія хочуць на іспаведь схадзіць, у іх няма такой магчымасці. У нас ёсць група, якая займаецца вось такімі пытаннямі, яны з святарамі размаўляюць, а мая справа ўжо трошкі іншага характару. Мы будзем распавядаць пра людзей, якія знаходзяцца ў няволі. Заўтра, мабыць, я прысвячу стрым свой таксама Сергею Спарушу. Сёння не стала браць, таму што я так сёння плачу, і буду пра Сергея распавядаць, дык увогуле буду равіць з вамі тут, і ніякага стрыму у нас з вамі не атрымаецца. Таму, да, ставце, калі ласка, місцік вітаю, ставце падабайкі. Зараз таварышу аператару аддам телефон, ён будзе мяне здымаць, а я, прабачце, буду чытаць з паперкі, таму што тут артыкулы, тут захворванні, і ну, гэта тая інфармацыя, якую немагчыма проста прачытаць і дадаць, таму я сёння буду чытаць вам рускамоўную версію таго, што я вам прачытаю, вы пабачыце на каналах Вячеслава Сікоры, тому што мы дамовіліся з ім, што ён падтрымае праект і таксама ад сябе будзе распавядаць пра тую бяду, якая кранаецца Беларусі. Таварыш аператар, я вам аддаю телефон. Я перамыкаю камеру, да? Перамыкаю камеру, і ты будзеш уже мяне здымаць непасрэдна. Глядзі. І, калі ласка, глядзі за каментарамі, калі будзе нешта важлівае, мы з табой давай здесь тут станем. У нас тут квакаюць квакухі, гэта цудоўна. Цудоўна, да. Так. Скажи мне бліжэй далей, потому что я себе не бачу, и мне тяжко. Мне подойти бліжэй? Окей, показываешь. Окей. Так, я сегодня хотела бы распавесці про Тоню Коновалову. У Тони Коноваловой центральной атрофічы, я могу помыляться у назве захворвання, тому что я не медик, тому пробачьте мне, калі ласка, медики, за то, что я, мабыць, ціск буду ставить не там, где потрібно. Вы мяне выправіце праз каментары, або яшчэ лепей падтрымаеце, тому что гэта вельмі важлівая інфармацыя. У Антоніны Коноваловой, я нагадываю, Тоня была осуджена на 5,5 год колонии за то, что она не рабіла, але Тоніну справу мы будем разглядать особенно, потому что Тоня шла у одной справе с Сергеем Спарышом, и мы больше-меньше володаем информацией суду, якой адбыўся по судилищу, и я уже писала, что мразь у Сукені дала тыя тэрміны, якія запатрабаваў прокурор. Гэта жудасна, тому что яны усе былі асуджаныя фактычна ні за што. Так, Тоня Коновалова. Центральны атрофічны хоріорітеніт, абодвух вачэй, амбліапія, міапія, астыгматызм. З апошняга дадаўся кератаконус. Божа. Яна была інвалідам з дзяцінства да пазору да 18 год. У яе была магчымасць афармляць 3-ю групу інваліднасці, але яна гэтага не захацела зрабіць. Тоня знаходзіцца ў СІЗА номер 1 зараз. Алексей Губач. Рэдкае захворванне вачэй, каратоконус, напэўна. Калі не зрабіць своечасовую аперацыю, хвароба прывядзе да слепаты. Аперацыю планавалі зрабіць мінулай восенню, але ён апыніўся ў турме, і адпаведнай аперацыі не было, таму, калі ласка, ён знаходзіцца ў ВК номер 15. Сябры, вось гэту інфармацыю, якую я зараз зачытваю, яна з'явіцца потым у апісанні да відэа і таксама на маём тэлеграм-канале. Алексей Романов, інваліднасць другой групы, сёння мы будзем яго справу больш падрабязна разглядаць. Інваліднасць другой групы ў сувязі з анкалагічным захворваннем, ён знаходзіцца ў ВК номер 13, і зараз яго стан здароўя ацэньваецца як вельмі дрэнны. Артём Баярскі. Недастатковасць артэрыяльнага клапана і рэгургітацыя першай ступені. Владимир Малаховскі, таксама яго справу сёння разглядаем. Хворы на рак, мае 3-ю групу інваліднасці, знаходзіцца ў СІЗА номер 2.
Ксенія Луцкін, брахіальная астма і кавернома ў галаўным мозгу, знаходзіцца ў СІЗА нумар 1. І Мікіта Залатароў, гэта непаўналетні наш хлопчык, у яго эпілепсія, але паскуда ў сукені вырашыў, што гэтага недастатня і зачыніў нашага хлопца. Па Мікіце асобны будзе таксама стрым, прысвяцім яму. Паліна Шарэнда-Панасюк, старая траўма пазваночніка і сіндром Жильбер. Гэта парушэнне працы печані. Роман Багнавец, дакладна дыягназу ніхто не паставіў, у яго праблемы з ныркамі пасля забіцця з 9 жніўня, і сваякі перадаюць прэпараты для падтрымання. Ён знаходзіцца ў СІЗА-7 у месцы Брэст. Святлана Купрэева, былі зламаны робра, стан здароўя невядомы, лекары да яе не пускаюць, знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Сергей Верашчагін, пералом пазваночніка, дыягназ ад 14 жніўня, знаходзіцца ў ВК номер 13. Што просяць актывісты Фонду Украіны для жыцця, антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом», рэсурсу «Дысідэнт Бай» і ўвогуле актывісты, якія не байдужыя да гэтай сітуацыі. Мы звяртаемся зараз да ўсіх медыкаў краіны, да тых, хто прыватна выконвае свой прафесійны абавязак і даваў клятву Гіппакрату. Дарагія нашыя лекары, менавіта з вялікай літары вы гэтага заслужылі. Дапамажыце нам аб'яднацца вакол гэтай праблемы. Напішыце ліст з просьбай дапусціць усіх неабходных спецыялістаў да палітвязняў. Мы ведаем, чым гэта небяспечна для вас. Гэта ваше прыватнае рашэнне, права выбару. Яно за вами. Просто мы не можам больш маўчаць, а палітвязні, на жаль, не могуць больш чакаць. Мы далучаемся да спічу, гэта агульны спіч, мы яго будзем распаўсюджваць і надаваць да асабістых ролікаў, якія кранаюцца палітвязняў. У мяне сёння у руках Алексей Романов і Владимир Малаховскі. Гэта гісторыі, якія мы паспелі сабраць, і мы будзем пра іх распавядаць на Facebook, Instagram, Telegram. Я прыватна працую таксама на YouTube і, мабыць, атрымаецца упісацца ў хвіліну роліка для TikTok. Алексей Романов прымаў удзел у агітацыйных пікетах за кандыдата ў прэзідэнты Святлану Ціхановскую падчас перадвыбарнай кампаніі. На акцыі ў Хойніках 28 ліпеня ён негатыўна адгукнуўся пра маньячэлу Александра Лукашэнку. У выніку была заведзена крымінальная справа. Судзілішча прызнала яго вінаватым і прысудзіла да 1 году калоніі агульнага рэжыму паводле артыкула 368 крымінальнага кодексу абраза прэзідэнта Беларусі. Алексей прызнаў сябе вінаватым у абразе Лукашэнкі, але не прэзідэнта. З слоў Алексея, я не абражаў прэзідэнта, паколькі я не лічу Лукашэнку прэзідэнтам, ён нелегітымны, сказаў актывіст. Алексей Романов адбывае пакаранне ў самай суворай беларускай калоніі, у глыбокім. Нядаўна ў яго здарыўся рэцыдыў анкалагічнай хваробы, у вязня моцныя болі. Ён сцвярджае, што прасцей з магільным светам звязацца, чым звярнуцца да ўрача ў цяперашніх умовах. Гомельскі актывіст краіны для жыцця, які застаецца за кратамі з 16 снежня 2020 года, мае інваліднасць другой групы, мужчына хворы на рак. У лісце Алексей піша: вынікі біяпсіі прыйшлі, ёсць праблема. Начмед сказала, але дакладна і выразна не сказана нічога. Абяцаюць бліжэйшым часам этапаваць у рэспубліканскі турэмны шпіталь у Бараўляны. Але з этапам невядома, што і калі. Што можа зрабіць кожны з нас? Дамагацца максімальна агалоскі і афіцыйна патрабаваць шпіталізацыі і лячэння Алексея Романова і Сергея Верашчагіна. Што пісаць? Напрыклад, я грамадзянін Рэспублікі Беларусь, дадаць прозвішча, імя. Кіруючыся артыкулам 45 Канстытуцыі, патрабую гарантыі права на ахову здароўя Алексея Романова і Сергея Верашчагіна. Мы пішам таксама, чым хворыя гэтыя людзі. Я патрабую неадкладнай шпіталізацыі і забеспячэння кваліфікаванага лячэння да іх поўнага выздараўлення. Нагадваю, што неаказанне медычнай дапамогі хворай асобе абавязаным аказваць усе адпаведныя заканадаўствам. Гэта з'яўляецца крымінальным злачынствам паводле артыкула 161 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь.
даўбіце лістамі. Таксама я бы хацела сёння звярнуць увагу на справу Уладзіміра Малахоўскага. Ён знаходзіцца зараз у крытычным стане. У бот афіцыйныя краіны для жыцця пішуць: добрый дзень, прыйшоў ліст ад Уладзіміра, піша, што на МРЭК яго так і не адвезлі, на планавую аперацыю таксама. Ён дрэнна сябе адчувае, перадалі яму інгалятар, дыхаць яму стала лягчэй, настрою няма, інфармацыі ніякай яму не даюць, здароўе здае, рукі і ногі нямеюць, паступова пасля хіміятэрапіі гэта назаўжды. Уладзімір Малахоўскі, сябра партыі БНФ, браў удзел у назіранні за выбарамі, хварэе на анкалогію, мае 3-ю групу інваліднасці. Паводле абвінавачвання па артыкулу 364 Крымінальнага кодексу насілі ў дачыненні да міліцыі. Уладзімір Малахоўскі падчас затрымання на акцыі пратэсту спрабаваў нанесці травмуючыя ўдары па розных частках цела міліцыянтаў, пашкодзіў форму і завалодаў міліцейскім жэтонам. Суддзя Тетяна Радзіма прызнала ветэраніна вінаватым і пакарала пазбаўленнем волі на 3 і 6 года ў калоніі агульнага рэжыму. Сваёй віны на судзе Уладзімір Малахоўскі не прызнаў. Што мы можам зрабіць? Дамагацца максімальнай агалоскі, афіцыйна патрабаваць шпіталізацыі і лячэння анкахворага Уладзіміра Малахоўскага і Алексея Романова. Таксама да гэтага спісу мы дадаем Сергея Верашчагіна. Нагадваю, што неадказная медыцынская дапамога хворай асобе гэта, адпаведна артыкула 161, з'яўляецца крымінальным злачынствам. Сябры, гэтую інфармацыю мы надаем на нашых рэсурсах. У каго ёсць пытанні, мы гатовыя надаваць больш інфармацыі. Калі ласка, далучайцеся да гэтых справаў і распаўсюджвайце інфармацыю, таму што менавіта ад нас зараз залежыць, наколькі хутка мы адрэагуем. Нагадваю, анкалагічныя захворванні гэта група тых захворвань, якія вельмі хутка стаюць з катэгорыі проста захворвання да Хрыста на магілах. Зараз ад нас з вами залежыць, як хутка і аператыўна медыкі змогуць адрэагаваць і надаць своечасовую дапамогу гэтым людзям. Шчыра дзякую, я забіраю у свайго аператара тэлефон, мы ідзем размаўляць далей. Дзякуй. Рускамоўная версія будзе надана на рэсурс-каналах Славы Сікоры. Я звярнулася да яго, паколькі ён вядзе свае тик-ток-суполку і YouTube-канал расійскай мовы збольшага, таму вось так мы спрабуем надаваць дапамогу, таму я вас вельмі прашу, па-першае, распаўсюджваць інфармацыю. Мы будзем яе дадаваць, падпісвайцеся, калі ласка, на мой тэлеграм-канал. Уся гэта інфармацыя, яна ўжо гатова. Гэта я брала ўжо гатовыя гісторыі. Сёння яны з'явяцца з фотаматэрыялам, відэаматэрыялам. І заўтра я, напэўна, вазьму справу Тоні Канавалавай, Сергея Спарыша. Мы іх разглядзім больш дакладна, таму што ўжо ёсць судовае рашэнне па ім. Сергей атрымаў 6 год узмоцненага рэжыма у калоніі. Тоня Канавалава пайшла па справе на 5,5 год. Я нагадаю, яе матуля зараз з дзеткамі знаходзіцца ў Польшчы. Яе доўгі час ратавалі ва Ўкраіне. Дзякуем Чарнігаўскаму дому правоў чалавека, якой знаходзіцца ва Ўкраіне, за падтрымку усеагульную. Таму будзем гэтыя кейсы браць, канешне, крычаць. Я лічу, што, мабыць, яшчэ асобна запішам ролик. Паглядзім. Я таксама хацела бы ад вас фідбэк атрымаць, каб вы прапанавалі, мабыць, нейкія рэчы, якія будуць карысныя, і мы ўзялі іх у працу, таму што ёсць справы, якія вельмі тэрміновыя. Ведаеце, гэта як з бежанцамі, якія, пару гісторый распавяду, яны такія, маюць звычайна характар стабілізец, мы гэта з Алексай называем. Гэта калі чалавек прыязджае ў Кіеў, ён не звязваўся дагэтуль з намі, ён не паведамляў, што ён прыбудзе, мы не паспяваем падрыхтаваць там хостэл, харчаванне замовіць своечасова. І вось гэта гісторыя, калі я ў Кіеве, скажыце, калі ласка, куды мне ехаць. Гэта вельмі такая вядомая ў нашым выпадку гісторыя. Мы не паспяваем верыфікаваць чалавека, верыфікацыя з'яўляецца абавязковай.
то трошки прыадчыню вось гэтую завесу тайну, навошта мы гэта робім. Сябры не для таго, каб даведацца, што за чалавек, сабраць на яго кампрамат і ўсё рэшта, не, а проста у нас знаходзіцца шмат людзей, за якіх мы ўзялі, ну, так умоўна кажучы, адказнасць, мы за іх вырашылі, дзе яны будуць мешкаць, мы за іх вырашылі, што яны будуць есці, умоўна кажучы. Ну, канешне, калі мы замаўляем пакет харчавання, мы заўсёды яго согласоўваем з людзьмі, якія мы замаўляем. Я просто маю на ўвазе тое, што, ну, у нас ёсць ліміты, у нас ёсць бюджэты, то бок трошкі існуюць абмежаванні, але, ну, я спадзяюся, што людзі на нас не абражаны, яны ўсё атрымліваюць у поўным аб'ёме. І наша галоўная задача гэта не падсяліць ім чалавека, якой можа быць для іх небяспечна. Скажам так, то бок верыфікацыю мы робім для таго, каб не апынілася так, што мы, ну, подкинули нешта тое, што подкинули ў партфель суддзі, мовна кажучы. Таму сябры, да, верыфікацыя гэта такой абавязковы этап. Зараз трошкі так падыму, пакажу прыгажосць, якая вакол мяне. Тут клёва, квакаюць квакухі, я просто з задаваленнем іх слухаю. Там 10 мой аператор ходзіць у далечыне, цягаецца сам сабе. Ну, дыхаем свежым паветрам, карацей кажучы, і насалоджваемся. Цудоўнае надвор'е, проста цудоўнае. Вось, хутка мне трэба ехаць, таму літаральна яшчэ, я нагадваю, гадзіннік. Ён скора пойдзе на аукцыён. Усе кошты, якія мы зможам выручыць з гэтага гадзінніка, яны пойдуць у праект антыкрызавага цэнтру, таму антыкрызіснага цэнтра. Мяне папраўляюць пастаянна, таму што я украінізірую беларускую і беларусізірую украінскую. Ну, я люблю гэта рабіць, гэта моя асабістасць, таму вось так. Марія, вітаю вас. Міхась, вітаю вас. Усе вітаюцца паміж сабой. Я вельмі рада, што мы няхай у такім фармаце трошкі, але павяртаемся. Што ў нас зараз на павесткі галоўнае, гэта санкцыйныя спісы. Я лічу, што неабходна зараз, мабыць, дадаць. Містык піша, Міхась, бутэлькі, іншых шляхаў няма. Я гэта казаў шматразова, што з Лукошкай падробязна, што гэта амаль генацыд атрымалася. Не слухалі, нават вінавацілі. Но Містык, я ў вялікай колькасці пытанняў з тобой пагаджалася. Я тут, ну, я не ведаю дакладна, каму ты пішаш, я цябе не баніла. Вось, бутэлькі гэта клёва. Зараз Мікола Статкевіч, таксама, хто чытаў мяне у суполкі, ёсць астатні ліст яго ад 28 красавіка, можаце паглядзець, ён там якраз пісаў пра папярэднюю справу, якую яму вешалі. Зараз таксама разглядаецца справа Сергея Ціхановскага, Мікалая Статкевіча, Ігора Лосіка, Владзіміра Цыгановіча. Іх усіх чамусьці аб'ядналі ў адну справу, хаця я шчыра кажу, дзе Владзімір Цыгановіч, дзе Мікалай Статкевіч, гэта абсалютна розныя людзі. Яны ніколі ніяк не былі павязаны паміж сабой, але суд чамусьці вось пасля схемы Губопіка яны вырашылі, што Губазіка, прабачце, яны вырашылі, што неяк яны паміж сабой павязаны, мне смешна. І ўвогуле, ведаеце, я вам шчыра кажу, вось я зараз назіраю за вось, ну, называецца умоўна новая апазіцыя. Я не ведаю, дзе старая апазіцыя, дзе новая апазіцыя. Ёсць апазіцыя, якая сядзіць, ёсць апазіцыя, якая на волі і працуе далей. Вось, што яны там пад тэрмінам новая, старая апазіцыя падразумеваюць, я трошкі не разумею, але гэта такое. Вось, і я вось зараз назіраю цікавую такую гісторыю. Людзі да 9 жніўня не цікавіліся ўвогуле тым, што адбываецца на вуліцы. Мне кідаюць, што я там у гэтым вось шэдэвральным шэдэвры, што я бы заторыла у жніўні месяцы. Я хацела бы зараз бэтэшным полупокерным сказаць: ідыёты, вы нават не зайшлі на мой канал і не паглядзелі, што я не толькі ў жніўні бы заторыла. Я бузатору з свайго каналу, я дагэтуль была на плошчы, але, ну, я не здымала просто гэта на камеру сваю. Але, калі я не памыляюся, з лістапада 2019 года на маім канале відэа, дзе мы ладзім акцыі і дзе мы праводзім шмат часу на вуліцы. Таму, калі вы брэшыце так, ну, вас же ж можна падлавіць, разумееце? Ну, дастатньо зайсці на мой канал і просто... Што, зайка? Ты хочеш уже додому? Гучніше скажи, я не чую. Я не... Пробачте, що? Пошли до дота. Ну, туди йдемо. Там дорога, там шумно.
Мабуть, давай до Звяру дойдем. Пойдемте поглядим на... Тут зараз живёлінки. Ось. А я збилася трошки, нагадайте, про що я розповідала. Про бутешних полупокерних, коротше кажучи, що саме цікаве мені сподобалося більше за все у цьому шедевральному шедеврі. Яни там зачепили жанчину, я не пам'ятаю, Ружа, здається, у її нікнейм, я її не ведаю приватно, але ось вони чомусь зробили акцент на тим, що у її немає едукації. Я хотіла би зараз до полупокерного, який цей шедевр ліпив, а що ж ви про мою едукацію мовчите, сябри? А що так страшно показати? Я викладу з задовольненням усі свої дипломи у ефір, можете користатися. Так само я нагадаю, що у мене за плечима 10 років праці у банківській сфері Білорусі. Я довгий час була головним бухгалтером у Білорусі, у відомих компаніях білоруських. Я працювала у холдингі білоруському. А чого ви мовчите і тільки придумуєте те, що я тут рабством займаюсь? Ви що, так боїтеся розповісти, який змагар виїхав з Білорусі, адукована, пригожа, з чудовним опитом, який ми зараз тут будемо продвигати. Я гляділа цей шедевр, я вам щиро кажу, мені так смішно було. Тобто сліплена на коленки моя справа і нічого конкретного. Я сподіваюся, що вони візьмуть з моєго стрима матеріал. Я хотела бы так само намекнуть, что мы не занимаемся страйками и не кидаем авторские правы на то, что вы крадите з наших ресурсів наші відео, тому користайтеся, коли ласка. Я з задовольненням зроблю фото своїх дипломів для БТ, і так само, на жаль, у мене немає працівної книжки з собою, тому що я полічила, що вона мені тут абсолютно на холеру не потрібна. Ось, єдине, що, мабуть, мама моя зробить, і там буде пригожа історія про мою працю у Білорусі. Ось, і БТ може скористатися гэтым, що у мене підроблені дипломи, мабуть, ніякі. Ось, і нехай вони розповідуть, як я, маючи громадянство Республіки Білорусь, проживши 36,5 років у Республіки Білорусь, опинилася на їх ресурсах, і мене називають українською. Я не соромлюся того, що я українського походження, ніяк, абсолютно. Я ганорюся гэтым. Єдине, що мені смішно, тому що мене назвали українкою. Ось, так я гэтым полупокерному хотіла би нагадати, що так, я до України маю дочинення, я білорусько-українського походження. Я дійсно спілкуюсь вільно своєю рідною мовою, тому що я не поділяю собі на або українську активістку, або білоруську активістку. Ні, я цельна і я білорусько-українського походження. Тому попереднім відео, там, де ми з Славою фестивалем у Києві, можете поглядіти, я скинула на цей шедевральний шедевр інформацію. Поглядіть обов'язково, тому що я кажу, я плакала, коли читала, гляділа це все. Василь нехай повертається. Лена, де ти зараз в Україні? Де побачить Хелен по БТ? Я скинула вчора і сьогодні додала у суполку свою так само це відео, тому що його трошки загубили. Містик, да, я в Україні, і ти не повіриш, я за останні 9 місяців була, де мені тільки в Україні не носила, щиро кажу. Зараз мені пропонували ще один проєкт в Україні запустити. До речі, да, ось цікавий проєкт мені пропонували, просто я обмежована по часі. І, щиро кажу, я, напевно, не готова хапатися абсолютно за все, тому що, це тяжка справа, коли у тебе 100-500 проєктів, і ти неякісний у аніводному з їх. Тобто ми, коли займалися біженцями, я вимушена була вийти з ефіру, тому що мені просто фізично не було часу займатися ще ютубом і тіктоком. Тобто я сошла не тому, що мені там не хотілося з вами порозмовляти, я вельми сумую, просто у мене були термінові випадки. Не тільки у мене, у Олекси так само, і він трошки, я не можу сказати, що слукавив, коли казав, що по 15 годин він висить на телефоні, а я вам щиро скажу, не 15 годин він висів на телефоні, він висів 24 години. І у нас був час, коли ми з ним, я тут телеграмчики ще прибираю, у нас був час з Олексою, це листопад, снежень, студень місяць, коли ми просто відпускали один одного поспати, я дзвонила, казала, що я вже падаю просто з ног, я хотіла би поспати кілька годин, тому що перхопі мене, тому що все, просто фізично не витримуєш. І Олекса брав мою працю на себе, і потім він йшов спати, а я вже, відповідно, брала його працю на себе. Тобто у нас був час, коли ані я, ані він, у нас фізично не було можливості. Була величезна кількість людей, їхала, і фізично навіть не було часу спати. А
вы ж павінны разумець, што тут яшчэ ідзе согласаванне з хостэлам, харчаванне, вопратка, там купа рэшты. Людзі таксама вельмі шмат замоўлень, як правільна выехаць у Польшчу, дзе консул, як да яго дагрукацца, шмат юрыдычных пытанняў. Таму та гісторыя, што Олекса не спала, там на тэлефоне вісеў па 15 гадзін, я калі ён распавядаў, трошкі ты так паменшыў час сваёй працы. Ну ладно, гэта такое, таму што шмат працы было, зараз амаль няма. Так што Містик, да, я в Украіне, мы займаемся бежанцамі з Беларусі, надаем рознага характару кансультацыі, чаго толькі не было ў нашай практыкі, і смешнага, і плаксівага. Я памятаю, у нас была гісторыя, напэўна, снежань месяц. Так, напэўна, снежань месяц прыехала прыгожая дзяўчына з 3 дзеткамі да нас. Я ўжо не буду акцэнты не буду называць імёны, там прозвішча такое. Вось, яна з дзеткамі прыехала сюды. Мы надавалі дапамогу усялякую, разнастароннюю абсалютна, і прайшла невялічкая колькасць часу, і у яе памірае маці ў Беларусі, і яна разумее, што яна не можа выехаць, і вось, што называецца, у астатні шлях свайго любімага чалавека, да? Там, мабыць, пацалаваць, неяк абняць, нейкія словы сказаць. І такія гісторыі ў нас былі, яны цяжкія эмацыйна, яны выматывалі вельмі крута, таму што ты апыняешся ў той сітуацыі, калі ты не можаш нічым у гэтай сітуацыі дапамагчы, толькі падтрымаць словамі. І я згадваю, мне падаравалі пляшку віна, вельмі, напэўна, смачна, я не ведаю, я яго не піла. Вось, і мы, каб неяк падтрымаць яе, сабралі вельмі, у той час у нас ішлі якраз з-за мяжы актыўна пакункі. Дзяўчаты высылалі шмат шакаладу, цукерак, розных рэчаў для дзетак, вельмі шмат іграшак, словы падтрымкі, лісты. Мы таксама абмельваліся між сабой інфармацыяй. Я шчыра дзякую нашым дыяспарам, таму што вось кожная гэтая гісторыя з пакункамі, з той магчымасцю, якую мы маглі надаць, яна, я шчыра кажу, яна нас вельмі матывавала, і яна нас эмацыйна вельмі падтрымлівала, таму што здавалася ў некаторы час, што ўсё, там не вытрымваеш, не можаш больш займацца. У мяне былі часы, хвіліны, калі я казала Олексю, ўсё, я просто больш, я не вытрымваю, я вельмі стамілася, а ён мне казаў: пакажы мне чалавека, якому ты можаш перадаць свае справы, і я буду з ім працаваць. Я ў гэты момант затыкалась, вядома, і працавала далей. Вот, ён мне казаў: збярыся, вілку, і працуй далей, не ной. Заўсёды Олекса на мяне, калі я пачынала сварыцца, ён мне казаў: не ной. І да, сабралі нашы дзяўчынкі пакунак. Праз некаторы час прыехаў яе чалавек ва Ўкраіну, сям'я аб'ядналася нарэшце. Вось, і мы зрабілі ад сябе ўсё магчымае для таго, каб падтрымаць. Канешне, мы не зможам замяніць чалавека, але вось гэтая салідарнасць, я шчыра кажу, яна вельмі надае сіл, натхнення, і нават я, мабыць, трымаюсь за рахунак таго, што ў мяне ёсць мае дыяспары, якія проста надаюць каласальную падтрымку, натхнення. Вось учора Слава мне паказваў лісты, якія яны нам пісалі. Я дзякую Волечкі з брытанскай дыяспары за цёплыя словы, за, ведаеце, вось такая абдымашка з-за мяжы, калі вельмі шчыра і вельмі крута, калі ты чытаеш словы падзякі ў сваю адрэсу, таму што я прыватна разумею, што я працую не дарма. Олекса на мяне заўсёды сварыцца, што я пераацэньваю яго працу. Насамрэч, я ведаю, як ён шалёна працуе, як ён балее за гэта ўсё, як шмат ён робіць для беларускага народу, і я яму за гэта вельмі ўдзячна. Я шчыра кажу, мне пашчасціла, таму што на маем шляху я сустрэла вельмі шчырага і класнага сябра, якой, лічыце, з 19-го года побач з намі і робіць для Беларусі вельмі шмат. Я кажу, Олекса, гэта імя, яно вводзіць у гісторыю беларускіх падзей, як вось такой крок салідарнасці і падтрымкі беларускай нацыі, беларускага народа. Таму мой кум,
Олекса, гэта круто, і гэта моцна. Ай, давайте я з вами трошки побуду, тому що не звертаю на вас увагу. Пробачте, Роман Войцеховський, вітаю. Так, Містік, вони хоч щось зробили, принаймні спробували те, що білоруси не були готові до серйозних дій. Це вже на совісті білорусів. Василь Волосся відео. Я зрозуміла, про що ви тут. Олексій, сонечко! Олексій Кавський – это особная история в моем житті, тому що у Альоші саме донатор нашої сім'ї Олексій Кавський. Ви спитаєте мене, за рахунок чого ми живемо, що? Ти сів на пофарбовану скамейку, да? Покажи. Розігранися. Тільки руки, а дупу. Зараз, хвилинку. Не, ну так ты ж не сел, ну что? Ну только руки сапсовал. Коли б сел, так у тебя была б червоная дупа, было б смешно, а так? Мне детенок сел на пофарбованную лавку. Ничего страшного. Ось, Алексей Кавский, да, вы спитаете меня, як мы тут живем? У меня есть Лёша. Щиро кажу, Лёша, это такой мой братик, який просто мені розмова з ним починається уже з сміху, тому що коли Лёша дзвонить, это означает, что моя картка пополнилась на донейт от Алексея, что у меня есть кошти. Да, Лёшка, я щиро дякую, я просто... Да, мы висим на шее у моего братика, вы ведаете, что я там не користаюся фондом Сороса. Я, мабуть, з задовольненням, але мой Сорос, він зараз, мало того, що він обороняє нас, тому що Льоша військовий у мене, так він ще й підтримує ось цю сім'ю многодітну мою, з моїми дітками, сплачує нам хату, сплачує нам комуналки і все решта. Єлена, приємно вас бачити, в доброму гуморі, вітаю. Так, ну, слухайте, я завжди на позитиві, мені нельга сумувати, тому що коли вже буду і я сумувати, ну, мені здається, ну все, капздець просто. Ось, тому, да, Льоша у нас головний спонсор, поки я не пішла працювати. Ось, він нас підтримує весь цей час, за що я йому щиро дякую, тому що головний донатор. Ось, мой. І діти його вельми люблять. Особисто. Ось, так що щиро дякую, братик, тобі за те, що ти не тільки зараз даєш мені можливість ось так вольно гуляти по любимому місцю. Ти ведаєш, що ми любимо тут бути. Ми час від часу з'являємося у Тернополі з дітьми, тому що тут, по-перше, тут дихається вольно вельми, по-іншому, зовсім по-іншому. Ось, до речі, вам яскравий приклад. Зараз я вам покажу. О, бачите, написано «пофарбовано». І коли з білоруськими будете порівнювати, пам'ятаєте, що у Білорусі гэта звичайно кладуть десь ось тут, на пофарбованій лавці лежить такий листик. Я завжди дивувалася і задавалася питанням, на холеру його, ой, слухайте, розмазала зовсім, на холеру його тут класти, коли пофарбовано. Ну, а ось в Україні, бачите, втикають просто і підтверджують, що пофарбовано. Ось, так що я про братика свого, да, щиро дякую тобі за те, що ти надаєш нам можливість не хвилюватися за свою будучиню, а мені не хвилюватися за будучиню моїх діток. Це мій товариш оператор, так поглядаєш. Ми зараз, до речі, у гідропарку, коли ви звернете увагу на пригожусь, яка вокруг мене, тут живёліни. Привіт, Кова! А ти що, не в стрімі? Почекай, 7 годин. А чому ти не в стрімі? Я у гідропарку сьогодні. Ми сьогодні дихаємо свіжим повітрям. Заїдемо до нашої тіті Маші. Ось нам буде круто. Вона нас завжди годує вельми смачно. Я кажу, я дома, і тут, де б я не з'явилася, мені повсюль кльово. Просто. Я себе відчуваю офігенно просто. О 19:30. Окей. Тобто ти мені намікаєш, що у мене є 20 хвилин, а потім я попінзлюю до свого кума, тому що мені буде час сьогодні посидіти у стрімах. Ще я поспію зробити пости для політв'язнів і таким чином. Олекса, я тебе прошу, коли ласка, я скину, я не, правда, поки ще російськомовний, я займаюся перекладом, але я тобі скину інформацію. Розповіді сьогодні, коли ласка, стрім скільки потрібно, дякую.
Я тільки що про тебе розповідала, але вони сказали, куме, там Хелен про тебе розповідає. Я тобі вельми, да, я вельми шаную наше сябровство і ціную кожну хвилину, яку ти приділяєш білоруським нашим змагарам. Дякую тобі щиро. Я скину інформацію, да, я є, коли ласка, сьогодні у сітки, тому що вельми важливо там гэта інформація кранаецца наших онкохворих, які, я знаю, знаходяться за кратами. І ну, там літерально лічильник їх на гадзіны ідзе, таму я бы попросила тебе придзеліць увагу гэтаму пытанню і таксама далучыцца да нашай алярмовай сітуацыі. Так, ну насамрэч, тут я трошки гуляю. Я хотела бы яшчэ з дзіцёнкам сваім пабыць, пагуляць, таму што мы ненадолго сюда прыехалі і мы тут шляемся по гідропарку. Тут вон лось, хто бачыць, лось. І не ведаеце, бачыце, я, мабыць, зараз разгарну камеру, каб вам лепш было відаць. Лось. Лось. Красавчик. Это не лось, это олень, пробачте. Я вже сама як лось. Тут є зубр, є кабани, насправді. Зараз я гэтага пінчика вам неяк так покажу. Не ведаеце, побачите? Не побачите? Я сама не бачу. Напевно, бачите. Ось. Так що гуляємо сьогодні з дитинком і Василь, я зрозумів так, аби як будучи в Україні нас шмат не жаль. Так, давайте я зараз уже буду вимикатися. Передаю слово своєму куму Олексі. Канал Пір Снайдерс. Хто ще не ведає, що це мій лепший кум, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо розповсюджувати стрім. І я би, да, хотіла поспіти ще Олексі передати інформацію на його стрім, щоб він агучив її. Так що побачимося у хуткім часі. Завтра я планую бути знову тут, тому що у мене починається серія вебінарів, я буду на них присутнічати і, відповідно, я буду тягатися зараз по різних районах міста Тернопіль. Так що давайте долучайтеся до проєктів, допомагайте нам розповсюджувати інформацію. Я сьогодні трошки в слізливому настрої, бачите, сонечко світить, туш тече, всіх ми любимо, коротше кажучи, пригожусь, просто палає, просто палає. Дякую вам, щиро, до зустрічі, обов'язково побачимося і не забуваємо розповсюджувати стрім, тому що це вельми важливо. Я вас щиро люблю, ніякі протести не здуваються, просто ми більш партизанимо, не підставляємо людей на вулиці і робимо свою справу далі. Так що чекаємо наших політв'язнів на волі, Білорусь буде обов'язково свободний, і я щиро вірю у те, що зараз в той час, коли ми вже ніколи не розгорнемося на 180 і не пойдемо назад у совкові гэты всі фігні, які нам пропонує лукашенський режим. Обов'язково. Все, я вас люблю, щиро дякую. Живе Білорусь, слава Україні, Алга Казахстан і Путін хуйло.